галоўны атрыбут каляду, тое, што прадвяшчае каляду, гэта вы ведаеце, калядная зорка. Як зорка засвяціла ў Бэтлееме і прывяла трох мудрацоў да Христа, дзе ён ляжаў у бядноце, бо не знайшлося ні месца, ни у гостиницы, ни у людей. И поэтому такие звычаи в Беларуси, на коляды, на Кучукали, накрывается стол, сено стелится, и заўсёды один прибор вольный. Чему? Бо калі хто поступить у дверь, человека гэтага трэба прыняць, каб не паўтарыць грэх, які зрабілі люди, не пусціўшы Марыю з Іосифом на сябе ў хату. Ім прыйшлося цароў нарадзіцца у хлебе. Ну, але ад гэтага цар не перастаў быць царом, а наоборот паказаў, што ён з'яднаўся з чалавекам. Дарэчы, нашим царам таксама не пашкодзілі ведаць, што яны таксама людзі. Поэтому наступная песня так и называется «Учора з вячора». No!